Компетентные спикеры – самые актуальные виды для организации грамотной и бяспечной знешнеэканамічнай дзейнасці. Магчымасць набыць кейс карыснай інфармацыі прадстаўнікі рэгіянальных прадпрыемстваў, экспарцёраў атрымалі дзякуючы рэалізацыі праграмы беларускай гандлёва-прамысловай палаты «Школа экспорту». Дзейнічае яна ўжо другі год і мае станоўчыя вынікі. Каждый участник, каждое предприятие, которое пришло сюда, почерпнуть ту информацию, которую мы готовы преподнести, это потенциальный контракт. И сегодня, когда мы буквально в начале ноября вернулись с большой выставки в Шанхае, там заключено 60 контрактов. 60 контрактов на общую сумму $163 миллиона. Вот это результат работы торгово-промышленной палаты, которую мы проделывали практически на протяжении целого года. Калійныя ўгнаенні, прадукты хімічнай, дрэваапрацоўчай і машынабудаўнічай галіны, айчынная малочка і алей. Спіс беларускіх таварах, запатрабаваных сёння паднябеснай, можна працягваць. Умацаванне гандлёва-эканамічных сувязяў менавіта з гэтай краінай адзін з прыярытэтаў знешнеэканамічнай палітыкі, які разлічаны толькі на станоўчую дынаміку. Аднак кожнаму суб'екту гаспадарання з нашага боку і рэальнаму і патэнцыяльнаму сёння неабходна ўлічваць не толькі магчымы прыбытак, але і рызыку. Наша задача рассказать слушателям семинара о том, каким образом надо охранять товарные знаки, свои торговые марки за рубежом. Атаки бывают, они постоянно. Особенно в Китайской Народной Республике наши товарные знаки подвергаются нападению со стороны недобросовестных производителей. Это имеет место и в отношении дилеров, агентов наших производителей. Это имеет место и со стороны так называемых фрилансеров. Як змагацца з недобрасумленнай канкурэнцыяй, як абараніць уласны гандлёвы знак? Спецыялісты гандлёва-прамысловай палаты навучаюць экспарцёраў бясплатна. Прычым не толькі прадстаўнікоў пінскіх прадпрыемстваў, але і слухачоў з суседніх раёнаў. Патэнцыял у іх ёсць. Гэта дэманструюць буйныя прамыслоўцы, холдынгавая кампанія «Пінскдрэв» і таварыства «Кузлітмаш». На стольнічанне сваёй экспарта арыентаванасцю вылучаюцца фермерскія гаспадаркі. За межы ўнутранага рынку выйшаў гарынскі агракамбінат. Усё гэта гаворыць аб развіцці, якое неабходна пастаянна стымуляваць.